Вітаю, і сёння мы з вами працягваем нашу размову пра Вільяма Шекспіра. І сёння я вам трышачку распавяду пра тое, хто ж гэта такі і якія спрэчкі ў нас тут ёсць. Ну, па-першае, як я выбірала наступны санет для таго, каб яго вывучыць. Я ішла, брала томік санетаў і гартала і чытала санет за санетам. І калі нейкі радок мяне там ураджваў, як у выпадку з гэтым санетам, тады я ўжо брала і яго вучыла. У нас у гэты раз 43-й санет, і я вам распавяду пра тое, чаму ён так мяне зацікавіў. Але ж я пачала вучыць гэтыя санеты і пачала чытаць і разбірацца, хто ж такі гэты Вільям Шекспір. І тады я ўпершыню дазналася да таго, што Вільям Шекспір, насамрэч, гэта такая асоба на 100% недаказаная. Невядома, хто ж гэта за аўтар такі. Ёсць нейкі Вільям Шекспір, які нарадзіўся ў Стрэдфорд-на-Эйвоне, але ж няма 100% доказаў таго, што менавіта Вільям Шекспір ёсць Вільям Шекспір. І ўвесь свет, ён так раздзяліўся на две такія вялікія суполкі. Адныя лічаць, што Вільям Шекспір ёсць Вільям Шекспір, а другая палова лічаць, што не, за гэтай шыльдай, за шыльдай Вільяма Шекспіра хаваўся нейкі іншы арыстакрат, вельмі вядомы, вельмі адукаваны чалавек, і менавіта ён і пісаў. Адны лічаць, што гэта быў Эдвард де Вер, граф Оксфордскі, іншыя, што гэта быў Фрэнсіс Бэкан. Я лічу, што гэта быў Роджер Мэннерс і гэтак далей. Але ж прэтэндэнтаў на ролю Шекспіра каля 70 асобаў. Таму гэтая тайна яшчэ не разгаданая, і гэта такая адна з найбуйнейшых літаратурных загадак усяго чалавецтва. І я спадзяюся, што калі-небудзь мы гэтую тайну раскрыем. Але ж хто гэта б не быў, ці то пальчатачнік са Стрэдфорда-на-Эйвоне, ці то нейкі буйны арыстакрат, ён пісаў вельмі прыгожыя, геніяльныя творы і санеты таксама. Мы ўжо з вами памятаем, што санеты ўзніклі ў Італіі, і праз 3 стагоддзя яны прыйшлі і былі вельмі папулярныя ў Англіі, і Шекспір напісаў 154 санеты. 126 з іх былі прысвечаны маладому чалавеку, хлопцу, і 43-й санет, то бок, і гэта санет не да дамы, а да хлопца. Але ж мы з вами памятаем, што у перакладах на расейскую мову і на беларускую час ад часу перакладалі санет да дамы, нават нягледзячы на тое, які там номер у санета. Так было, на думку перакладчыка, прыгажэй. Але гэта, я так лічу, не зусім правільна. Але ж у нас з вами 43-й санет. І, канешне, калі я пачала выбіраць санет, які мне трэба вывучыць, то гульня слоў у гэтым санеце вельмі прыгожая. Па-першае, тут ёсць 4-й радок. Вельмі прыгожы, і для мяне гэта быў такі вырашальны. Darkly bright and bright in dark. Bright in dark. І перакласці гэтыя словы на расейскую ці на беларускую мову ніхто не змог. Вось так прыгожа, як напісаў Шекспір. Але ж калі вы паглядзіце далей, другі катрэн пачынаецца са слоў shadow, shadows, потым foam, foam. І гэта не адно і тое ж слова, гэта формы словаў, але ж гэта і назоўнік, і дзеяслоў, і таму яны вельмі цікава перакладаюцца. Перакласці вось гэтую гульню словаў на іншы язык, на іншую мову
вельмі складана. І таму, канешне, вялікае такое шчасце, калі ты чытаеш санеты менавіта на ангельскай мове і бачыш вось гэтую прыгожую вельмі гульню словаў, якая надае неверагоднасць і такую выразнасць гэтым санетам. Але ж у нас з вами санет 43, санет гэты да хлопца, і наш аўтар распавядае, што, на жаль, ён далёка ад хлопца, і калі ён цэлы дзень жыве, хлопца няма побач, і ён сумуе. Але калі ж ён зачыняе, заплюшчвае свае вочы, у сне ён яго бачыць, і таму яму ноч як дзень, а дзень як ноч. І санет гэты вельмі і вельмі прыгожы. Давайте я вам яго распавяду. When most I wink, then do my eyes beseech for all the day they view sins unrespected. But when I sleep and dream, I look in thee, and darkly bright upright, in dark directed. Then thou, whose shadows dost make bright, how would thy shadows form from happy show? To the clear day with thy much clearer light went to unseen eyes. Thy shade shines so, how would, I say, my eyes be blessed made by looking on thee in the living day, when in dead night thy fair imperfect shades through heavy sleep on sightless eyes do stay all days and nights to see, till I see thee all nights, bright days, when dreams do show thee me. Ёсць такая цікавая аўтарка, якая пісала каменты на гэтыя санеты. Я ўжо не памятаю ні яе імя, ні назвы кнігі, але ж яна пісала, што ў кожным санеце ёсць нейкі ключ. І калі слова там паўтараецца 3 разы, то гэта і ёсць ключ. І яна шукала гэты ключ у кожным з санетаў Шекспіра і нешта там знаходзіла, і вельмі цікавая гэта была кніга. І вось у гэтым санеце тут нават 2 такіх ключы. Па-першае, гэта day і night, калі вы паглядзіце слоў гэтых многа, і ёсць слова цень, shadow, shadows і shade. Таму вось паслухайце гэты санет, пасмакуйце яго і адчуйце, колькі тут ключоў. Дзякую вам за ўвагу і да наступнай сустрэчы.